гісторыя гэта тэлесерыял, а мы адно персанажа аднаго з яе сезону. Штативы, что подтримливаете тело в вертикальном стане, выкликает скептичный смех у наведвальников этой кунсткамеры. Мария разглядает яминки, складки, варикозные прожитки, шилинки, бухарошки, волосинки, червоные плямки. Ножки опущены долу, на той стороне. Мария часто засынает в самых нечаканных местах. В автобусе, в черзе поталенный на хлеб. Подчас размовы за выпадковой пляшечкой с некими непознавимыми у парку. В этот момент Мария кажа: «Я сон. Я зусім сон». Альбо дакладней сней, калі мець на ўвазе не з'яву, але вязкі, павольны працэс. Невысочего покрытие выплескивается под наконницу до горшочка, примушаешь всех новокольных мух замерти в экстазе благословенной смерти. Снение – это процесс. Поступовое изменение температуры тела, колеру внутри, тактильных отчуваний. Парэнчы в автобусе подаются зробленными з пластилину, як зрэшты асфальт под ногами, якому яна цяпер можна даваць скрывабную форму, націскаючы мыском свайго бота. Твар міліцыянера таксама з пластилину, варта на яго дакрануцца, каб гэта зразумець. У сне яна заўсёды трапляе ў нейкае бяспечнае утульнае месца. Лясная рашулка, чые берагі параслі мхом, у абдоймах якога яе дакладна ніхто не пакрыўдзіць. Печ закінутага крематорыя, якой можна прыемна распрастаць ногі, загарнуўшыся в цёплую коўдру. Надзейна абсталяваная схованка для цеплатрасы, якая здаецца паратункам пасля шэрагу пярэдніх падзей, яны чамусь аказаліся ў закат. Часто ей падаецца, нібы яе цела атачае вадкасць, трохі клейкая, але прыемная і цёплая. Там ёй надзвычай камфортна, як быццам у дэцэнце. Сон Марыі ўпарты, так проста яго не адолець. Ён рашыўся адсоўвае бок нягеглую рэчаіснасць. Талая вода под ногами, грубы вокрык на блокпосте, нехта штурхае за плечо со сваім опять наркоманкам. В такие моменты Мария шепча: «Я сон, я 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 сон». Дакладней снення, калі мець на ўвазе не з'яву,
але процесс. Сон расставляет свои акценты спрыняття. И кривые тени галинок на шурпатом асфальте додаються ёй куди больш істотними, ніж почути сьогодні новини про початок спецоперації. В сне кроплі дождю, що стікають по шибіні, раптовно атрымліваюць сваё вызначанае звыш мэту шляху. А вечнае пытанне навошта і наогул падаецца адно шапаценнем каляровых паперак на прутках вентилятора. Яна здатная нават чуць гэтую песню яго уяўленнем. І няма нічога страшнага ў тым, што гэтая песня пра смерць. Марыі хочацца прамаўляць гэтае слова на музычны лад, цягнуць яго сваім прыгожым сапрана, якое было дадзена ёй таксама толькі ва ўяўленні. Смерць ва ўсе часы была найлепшай тэмай для песень. Смерць гэта зусім не яе цяперашняя рэальнасць. Смерць бывае адно ў шумерскіх паданнях альбо на карцінах пра-рафаэлітаў. Смерць ніколі не прыйдзе ў едну пакаёўку з гэтымі выцвілымі кветачкамі на шпалерах і лінолеумом на кухні, узбухлым, якія, здаецца, ад слёзу. Заўсёды выяўлялася ў нейкай атрыбутыўнай прыкметай час. Але тут час застыў. Былі кавалкі тушаніна в бляшанках на забытым стратэгічным складзе.
от складки на твоем животе, от бесконцых сумневов. Что состоится колесникая история.